Я Мария Казак. Увлекаюсь вышиванием. Очень люблю вышивать. Всем привет, меня зовут Леонович Ксения, мне 9 лет, и сегодня мы будем рисовать шоколадом. Здравствуйте, меня зовут Буров Денис, я занимаюсь разработкой, постройкой и запуском радиоуправляемых моделей. Рознага полу, узростаў, прафесій, але ёсць тое, што аб'ядноўвае гэтых людзей. Усе яны любяць творчасць і тэлеканал «Беларусь-4 Брэст». У сваю чаргу мы, тэлевізійная каманда, заўсёды здагадваліся, што ў нашай глядацкай аўдыторыі крыюцца вялікія таленты. І каб раскрыць іх, сённяшні дзень тэлегледача пройдзе пад знакам творчасці. Ад самай раніцы да позняга вечара ў прамым эфіры будзе доўжыцца вялікі інтэрактыўны тэлемарафон у гонар другога дня нараджэння нашага канала і, вядома ж, нашых гледачоў. Падчас 4 блокаў марафона канал пазнаёміць з тымі, хто робіць тэлебачанне, але застаецца па-за кадрам. Дасць магчымасць задаць ім любыя пытанні ў прамым эфіры, а таксама пагутарыць з гасцямі студыі, атрымаць прызы і выйграць галоўны – тэлевізар. Першы крок на шляху да яго гэтыя людзі ўжо зрабілі. Даслалі відэа з дэманстрацыяй сваіх талентаў і здольнасцяў. Дзень тэлегледача – свята маладое і унікальнае. Нарадзілася яно ўсяго год таму, у першы дзень нараджэння «Беларусь-4 Брэст» – тэлеканала аб жыцці Брэсцкай вобласці і яе жыхароў. Вот замечательный канал. Когда я бываю в Бресте, я, конечно, смотрю только «Беларусь-4 Брест». И я очень доволен и картинкой, и видом ведущих, их речью, их, просто теми текстами, которые я слышу. Поэтому я считаю ваш канал очень хорошим. «Беларусь-4 Брэст» у сваю чаргу дзякуе усім, хто штодзень з безлічы тэлеканалаў выбірае чацвёрку.